Привітання! Ви на рубриці «Відеогульні» нашого кола «Оглядал». І сьогодні я розкажу вам про 15 гульняв, однозначно вартих вашої уваги. Інакше кажучи, це топ-15 моїх улюблених гульнів, які б я хотів вам порекомендувати. Прошу вас звернути увагу на то, що цей топ – це тільки моє власне суб'єктивне міркування, яке цілком може не супадати з вашим. На 15 місце я поставив «Bioshock Infinite». Шутер от першої особи 2013 года. Гэтая гульня сподобалася мне за своего цікавого сюжету и незвичайного геймплея. Хотя, широ кажучи, моё ставленне до гэтай гульні на 70% было выкликано её концовкой. Калі я побачил её, моя реакция была приблизно вот такая. Господи! Адзіны мінус гульні ў тым, што яна занадта аднастайная. У працэсе праходжання сюжэту геймплей амаль што не змяняецца. Але гэта ўсё кампенсуецца неверагоднай канцоўкай, таму гэтая гульня смела займае 15 месца ў маім топе. На 14 месца я паставіў гульню 2014 года Watch Dogs. Гэта Open World Action ад Ubisoft пра хакера Эйдена Пірса, які змагаецца з сістэмай. Мне гэтая гульня спадабалася сваёй канцэпцыяй і задумкай. Месца дзеяння разгортваецца ў альтэрнатыўным Чыкаго, дзе ўсё кантралюецца аперацыйнай сістэмай CTOS. І ўсё ўзаемазвязана паміж сабой, хіба не сапраўднае раздолле для хакера? А ў гульні можна хакнуць амаль што ўсё. Можна прачытаць чужую перапіску, можна спыніць цягнік, перанастроіць светлафор ці падняць мост. За гэтыя магчымасці я і паставіў Watch Dogs на 14 месца. 13 месца. Far Cry 3. Так само юбісофтовская гульня у Open World. У гульні расказваецца пра маладога хлопца Джейсона Броді, які разам з сябрамі адправіўся адпачываць на выспу Рук-Айленд. Але потым трапіў у лапы мясцовых піратаў з іх харызматычным лідэрам Васом Монтенегра. Спачатку Джейсон проста хоча знайсці сваіх сяброў і зваліць адтуль як мага хутчэй. Але потым уся гэта гісторыя перарастае ў сапраўдную вайну за вызваленне выспы ад піратаў. У сюжэтным плане гульня не надта моцная, але яна бярэ сваім непаўтаральным працэсам гульні і надзвычай прыгожымі трапічнымі відамі. Зрабіць узаемадзеянне з прыродай так, як гэта зрабілі распрацоўшчыкі Far Cry 3, не змог ніхто. Таму Far Cry 3 займае 13 месца ў маім топе. 12 месца. GTA Episodes from Liberty City. Гэта сумеснае выданне двух гульняў. GTA The Lost and Damned і GTA The Ballad of Gay Tony. У іх Liberty City паказваецца нам з абсалютна новых бакоў. У The Lost and Damned Liberty City паказваецца нам як горад, у якім ваююць нефармальныя бандыцкія байкерскія суполкі, якія, дарэчы, могуць рабіць усё, што захочуць. Страляць усё вакол і ўзрываць усё вакол іх. А в The Ballad of Gay Tony Liberty City паказваецца нам як горад зброі, бруду, гламуру і начных клубаў, якія цесна звязаныя паміж сабой. І хаця гэтыя гульні вельмі добрыя, трэба памятаць, што гэта толькі дапаўненне да 11 места – GTA 4. Я, як напэўна і ўсе, люблю гульні серыі GTA за тое, што яны даюць магчымасць адчуць сябе сапраўдным мярзотнікам. У GTA 4 ёсць усё – наркотыкі, стральба, выбухі, забойствы. Што яшчэ трэба для шчасця? GTA 4 дае магчымасць адчуць сябе сапраўдным бандюганам у Нью-Йорку, а Liberty City, дарэчы, гэта яго зменшаная копія. Таму я і аддаю 11 месца GTA 4. 10 месца – Спор. Гэтак званы сімулятар бога альбо сімулятар эвалюцыі. У спор вам даецца магчымасць стварыць сваю істоту і развіць яе ад этапу клетка да этапу космас. Мне асабліва больш за ўсё падабаецца этап космас, таму што ў ім можна стварыць сваю ўласную галактычную імперыю, развіваць эканоміку, аб'яўляць войны, узрываць планеты, ды і наогул лётаць па ўсёй галактыцы. За гэтую выдатную задумку я стаўлю гульню спор на 10 месца. 9 месца – Brothers – A Tale of Two Sons. Гэта малавядомая шведская галаваломка 2013 года, у якой нам расказваецца пра гісторыю двух братоў. Іх бацька вельмі хворы, і адзіны спосаб вылічыць яго – гэта прынесці яму вады ад дрэва жыцця. І браты адправляюцца ў доўгае падарожжа за свяшчэннай вадой, каб выратаваць свайго бацьку ад смерці. Я не буду пераказваць вам сюжэт гэтай гульні, лепш пагуляйце самі. Але менавіта з-за гэтай кранальнай гісторыі я і паставіў гэтую гульню на 9 месца. 8 месца – Half-Life 2.
Гэта легендарны вэлвоўскі шутэр ад першай асобы, які выйшаў у 2004 годзе як працяг Half-Life 1. Па сюжэту ігрок будзе змагацца з альянсам, магутнай міжпланетнай імперыі, якая кантралюе шмат планет і цывілізацыі, уключаючы зямлю і чалавецтва. І зноў жа, гэта тая гульня, якую я палюбіў за непаўторны сюжэт. Я ставлю Half-Life 2 на 8 месца ў сваім топе за непаўторную атмасферу змагання, цікавыя варожыя юніты і выдатна прадуманы ігравы працэс. Сёмае месца – Beyond Good and Evil. Выдатная французская гульня ў жанры action-adventure. На мой погляд, гэта лепшая гульня ў гэтым жанры. Дзеянне разгортваецца на планеце Хілія, на якую пастаянна нападаюць іншапланетнікі Думц. А элітныя спецназаўцы корпуса Альфа адважна абараняюць планету ад захопнікаў. Галоўная гераіня гульні Джейд, маладая дзяўчына, якая жыве на востраве з маяком, дзе яна са сваім дзядзькам Пейджам зрабілі прытулак для дзяцей, бацькоў якіх выкралі Думц. Аднойчы на іх маяк напалі прышэльцы, сярод якіх было вока, праз якое з Джейд звязаўся галоўны кіраўнік Думц. З гэтага і пачынаецца цікавая гісторыя Beyond Good and Evil, поўная палітыкі, інтрыг і незвычайных паваротаў. На шостае месца я паставіў серыю гульняў Mass Effect. На мой погляд, Mass Effect – гэта як зорныя войны свету камп'ютарных гульняў. Гэта эпічная касмічная сага, дзеянне якой разгортваецца ў 22-м стагоддзі. Усё разумнае ў галактыцы зноў знаходзіцца пад пагрозай знішчэння жніцамі, расы развітых сінтэтычных істот, якія раз у 50 тысяч год знішчаюць разумнае арганічнае жыццё ў галактыцы. Падчас праходжання гульні галоўны герой падарожнічае па ўсёй галактыцы, выконваючы розныя цікавыя квесты і заданні, каб у канечным выніку выратаваць галактыку ад знішчэння. За гэты размах і гэтую эпічнасць я і паставіў серыю Mass Effect на шостае месца ў сваім топе. Пятае месца – The Elder Scrolls 4 – Oblivion. Я вельмі люблю серыю Elder Scrolls за гэты выдатны сусвет, які ў ёй стварылі. У Oblivionе сюжэт палягае на тым, што магутны лорд Даэдра Мірунес Дагон вырашыў напасці на Нірн – свет людзей. І галоўны герой павінен закрыць усе вароты Oblivionа і выратаваць свет ад заняволення. Але галоўны квест – гэта не самае галоўнае ў гэтай гульні. У Oblivionе вельмі вялікі open world, у якім ёсць вельмі шмат квестаў, розных сюжэтных ліній, якія вельмі цікава пазнаваць. За гэтую разнастайнасць квестаў, выдатна прадуманы open world і вельмі цікавы сусвет, я і ставлю Oblivion на пятае месца ў сваім топе. На чацвёртае месца я паставіў гульню The Walking Dead The Game. Гэта прыгода з ролявым элементам, у якой распавядаецца пра зомбі-апакаліпсіс. Гэта эпізадычная гульня, якая падзелена на два сезоны па 5 эпізодаў. У гульні надаецца больш увагі эмоцыям і характарам персанажаў, а не экшену. Яна прымушае суперажываць персанажам і праходзіць разам з імі праз увесь сюжэт, вельмі часта прымаючы складаныя і даволі суперэчлівыя рашэнні. Таму за выдатны сюжэт гульні і выкліканыя ёю эмоцыі я стаўлю The Walking Dead The Game на чацвёртае месца ў сваім топе. На трэцяе месца я вырашыў паставіць GTA 5. На мой погляд, гэта лепшая гульня ва ўсёй серыі GTA. Месца дзеянні ў гульні пераносіцца з шэрага Liberty City ў сонечны Лос-Сантас і штат Сан-Андрэс, якія з'яўляюцца клонамі Лос-Анджэлеса і Каліфорніі. У гульні нам даецца магчымасць пагуляць за трох персанажаў – Франкліна, дробнага гангстэра, Майкла, былога рабаўніка банкаў, у якога крызіс сярэдняга ўзросту, і Трэвара, які проста бязбашанны. Гэтая гульня лепш за папярэдніка і ў плане сюжэту, і ў плане транспарту, і ў плане стральбы. Яна лепш па ўсіх пунктах. Гэтая новая магчымасць адчуць сябе сапраўдным мярзотнікам, гэта і ёсць тая прычына, па якой я стаўлю гэтае опять на трэцяе месца ў сваім топе. На другое месца я стаўлю серыю гульняў StarCraft. Асабіста для мяне StarCraft – гэта гульня дзяцінства. Напэўна, StarCraft зараз – гэта адзіная маштабная стратэгія ў рэальным часе. Таму яна, можна сказаць, цягне на сябе ўвесь гэты жанр. Сюжэт StarCraft базіруецца на супрацьстаянні трох рас – зергаў, протасаў і тыранаў. Я абажаю ўсе часткі StarCraft, ад самай першай да Legacy of the Void, якая недаўна выйшла. Дарэчы, наступны мой агляд будзе прысвечаны менавіта ёй. Ва ўсіх гульнях серыі StarCraft вельмі добра прадуманы і збалансаваны мультиплеер. Калі вы хочаце паднапружыць свой розум, я вельмі раю вам пагуляць у яго. Ну і, канешне, вы можаце пагуляць дзеля выдатнага сюжэта, бо ён таго варты. Па ўсіх гэтых пунктах я стаўлю серыю StarCraft на другое месца.
Першае месца Майнкрафт. О да, гэта лепшая гульня ў гісторыі чалавецтва. На першае месца я паставіў The Elder Scrolls 5 Skyrim. У ім засталося ўсё тое, што я любіў у Oblivion'е. Але, на мой погляд, у Скайрымі ўсё давялося да ідэалу. Асабліва Open World. У Скайрымі ён дасканалы. Асабліва для мяне, бо я люблю зіму, а Скайрым гэта вельмі халоднае месца. Ды і квесты ў гульні таксама ступілі наперад у параўнанні з папярэднікамі. Таму, калі вы хочаце пагрузіцца ў гэтую выдатную, казачную, фэнтэзійную атмасферу, я вельмі раю вам пагуляць у Скайрым. Карацей, вось такі атрымаўся топ 15 гульняў. С вами было Кола Аглядаў. До побачення. Заставайтесь с нами.